Добрый дзень, мяне завуць Томаш Вакіра. Я вучуся ў 4 класе Вымнянскай школы. Я расскажу вам урывак сказки Уладзіміра Дубоўкі «Як сінячок да сонца лётам». Чаму я выбрала гэту казку, спытаеце вы? Таму што она вучыць нас быць добрымі, спагадлівымі, жыць у згодзе, дапамагаць сябрам у бядзе. Быў час, калі агню нідзе на свеце не было ў людзей. І цеплыня, і святло, усё сонейка ішло. Зімой пакутаваў народ, навокал сцюжа, снег і лёд. Мароз гуляў, як гаспадар, амаль не грэла сонца з хмар. Нагараваўшыся зімой, прыйшлі да думкі ўсе такой: ад сонца б іскрачку адну прынесці ў нашу старану, тады б расклалі мы агонь і грэліся каля яго. А як бы гэта хто зрабіў, калі не маюць людзі крыл? Пасля надумаліся ўсе: агонь нам птушка прынясе, а птушкі дружна на зямлі у часе тым з людзьмі жылі. Пайшлі да птушак грамадой сваёй вялікаю бядой. Адказ ад птушак быў такі: занадта шлях для нас цяжкі, не паляцім далёка так. Адзін маленечкі сіняк ляцець да сонцу згоду даў, чаго ніхто і не чакаў. Вароны ўсе адразу ў крык: ты прыкусіў бы лепш язык, не даляцець табе да хмар, загінеш ты, кар, кар. Шкадуюць птушачкі ўсе: маленькі вельмі ты, сусед, не ашчаслівіш ты людзей, асіраціш сваіх дзяцей. А сінячок дае адказ: бясспрэчна, я слабей за вас, але ж агню няма бліжэй, а ён патрэбен для людзей. І паляцеў да сонца так адзін маленечкі сіняк. Ляцеў, ляцеў і прыляцеў, вясёлым голасам запеў, сваім вясёлым спевам тым здзівіў ён сонейка зусім. Адкуль узяўся ты, сіняк? Не зразумею я ніяк. За ўсе мінулыя вякі у мяне ты першы госць такі. Маленькі гэта сонца ў госць і расказаў пра ўсё як ёсць. Нялёгка людзі маюць лёс, мяне прасілі, каб прынёс адну іскрыначку для іх з агнёў палаючых тваіх. Прыдумаць не магу ніяк, што і сказаць табе, сіняк. Калі агню табе я дам, як занясеш яго людзям? Пакуль пабачыш ты свой бор, ці сам згарыш, ці твой убор. Ляцець памалу буду я, не спаліць іскарка твая. Ну што, сіняк, з табой рабіць? Агонь, як бачыш сам, гарыць. Вазьмі лучынку, прыпалі, нясі, як зможаш да зямлі. Лучынку ўзяў ад сонца ён, заціснуў дзюбкаю цаўё, пасля лучынку прыпаліў і паляцеў з ёй да зямлі. Ляцеў, ляцеў і прыляцеў ён з сваіх палескіх дрэў. Ляціць над Прыпяццю ракой, па лесе бачыць пад сабой. Яго вітаюць птушкі ўсе: сіняк ляціць, агонь нясе. Вітаюць людзі ўсе яго: сіняк ляціць, нясе агонь. Пачуўшы спеву, гоман той, сіняк пачаў ляцець стралой. Агонь узняўся, абхапіў яго ад галавы да крыл. Увесь убор гарыць на ім, закрыў яго адразу дым. Але не выпусціў ніяк лучынку з дзюбачкі сіняк. Прынёс агонь, аддаў людзям, застаўся хоць без пер'я сам. Пазагараліся кастры, ад іскры полымя гарыць. А сінячок, хоць не памёр, сядзіць галюткі ўвесь, без пёр.
Сумуюць птушкі навакол. Адзін маленькі пасвісцёл параду даў такую ўсім. Папёрку мы яму дадзім. Для нас не будзе страты ў тым, а ўбор адновіцца на ім. Адклад нідзе, налад нідзе, адразу ж памаглі ў бядзе. Задаецца, што адно пяро, а колькі пёр з усіх сяброў. Дапамагчы быў кожны рад, папёрку ўсе сабралі шмат, і аднавіўся зноў убор на сінячку сяброўскіх пёр.